У пачатку 20-го стагоддзя Беларусь стваралі сотні людзей, пісьменнікі, тэатралы, арганізатары. Праблемай і адначасова вялікай радасцю гэтай работы было тое, што за якую справу не вазьміся, усюды вялікае поле для работы. Літаратура, палітыка, навука, граматыка, сімвалы, святы, бізнес – нічога няма, а значыцца, усё трэба. Як гэта нічога няма? Мы ж магутная цывілізацыя! Дзе ўсё падзелася? Пра магутную цывілізацыю ты добра сказаў, запомні гэты момант. Вось жа, па выніку вялікага поля работы у беларускім руху стогадовай даўніны было вельмі шмат амбітных, крэатыўных і дзейсных людзей, у той жа час вельмі нестандартным мысленнем. Але нават на іх фоне герой нашай сённяшняй перадачы выдзяляецца. Ён паспеў усюды. У палітыцы займаў пасаду прэм'ер-міністра. У навуцы напісаў першы падручнік па гісторыі Беларусі. У бізнесе адкрыў першую беларускую кнігарню. У літаратуры напісаў самую таямнічую і загадкавую аповесць нашай літаратуры. Сёння пагаворым пра галоўнага крэатыўшчыка нашага нацыянальнага руху Вацлава Ластоўскага. Дык гэна што, прыяцель Чарвякова з мінулай праграмы? Такі ж крэатыўшчык, як і той. Пэўна, у гэтай перадачы зноў будзе вельмі сумны канец. А вось вы паслухайце да канца і даведаецеся. Вацлаў Ластоўскі нарадзіўся ў засценку Калеснікаў на Глыбоччыне 8 лістапада 1883 года. О, то ў згушчонцы глыбоцкай там купаўся. Ты ў якой згушчонцы? Не было тады яшчэ згушчонкі. І агулам ён паходзіў са збяднелага шляхецкага роду. Не было грошай на згушчонку. Нават на грунтоўную адукацыю для дзяцей грошай таксама не было. Таму Вацлаў павучыўся некалькі год у мясцовай школе ў вёсцы Пагост, а як крыху падрос, то пешкі пайшоў у Вільню, але не вучыцца, а працаваць. Там ён уладкаваўся пасыльным у вінную лаўку. Ну, што паробіш, грошай няма. Лёс Вацлава – гэта добры прыклад таго, колькі можна дасягнуць чалавеку, калі ён сам цягнецца да ведаў, нават у неспрыяльных умовах. Вацлаў вельмі хацеў вучыцца. З-за гэтага у 1905 годзе ён паехаў у Петербург, каб наведваць там адкрытыя лекцыі ва ўніверсітэце. А пасля перабраўся ў Рыгу, яшчэ адзін буйны адукацыйны цэнтр расійскай імперыі. Працаваў там канторшчыкам на таварнай станцыі. А па вечарах вучыўся і вучыўся. Як запаведваў стары грыб. Ну, грыбы – это вышэйшая за людзей цывілізацыя. Дзесьці ў гэты час Вацлаў зацікавіўся палітыкай. У 1902 годзе ён уступіў у польскую сацыялістычную партыю, а праз пэўны час ужо ў Рызе пазнаёміўся з дзеячамі беларускага нацыянальнага руху. Тады яшчэ вельмі маленькага і кволага. І раптам зразумеў, што вось гэта маленькае і кволае – гэта якраз яго. Вацлаў? Ага. Ластоўскі? Ну? Будзеш беларусам? Ок. Не ок, а добра. Ну, добра. Колькі яшчэ тысяч беларусаў у наступныя 100 год перажывалі тое ж самае, што Ластоўскі. Раптам у дарослым узросце зразумець сябе прадстаўніком нацыі, пра якую ты да гэтага, можа, чуў толькі дзесьці здалёк. Але вось так здараецца. Вось жа, зразумеўшы, дзе яго, Вацлаў уступіў у беларускую сацыялістычную грамаду, партыю, створаную братамі Луцкевічамі, і стаў там актывістам. Зараз паўсюд забароненай літаратуры ён нават адседзеў некалькі месяцаў у турме. Апроч гэтага, Ластоўскі пачаў актыўна пісаць у газету «Нашу Ніву», яшчэ адзін праект Луцкевіча. А ў 1909 годзе стаў нават супрацоўнікам гэтай газеты. Спачатку тэхнічным работнікам, а пазней узначаліў рэдакцыю. Што яны ўсе ў гэтую нашу ніву лезлі? І «Колас», і «Купала». Ну, дык тады это была адзіная беларуская газета, таму і лезлі. Ну, дык але экстрэмісцкая яна яшчэ ж не была? Ох, ну як, фармальна яна выдавалася, але дзяржава лічыла супрацоўніку этой газеты блізкімі да экстрэмізму людзьмі.
Вось жа, у пачатку 20-го стагоддзя зразумець сябе беларусам і літаральна праз некалькі год узначаліць рэдакцыю галоўнай газеты нацыі. І не проста так узначаліў. Ластоўскі шмат пісаў туды, шмат укладваўся, і больш за тое, у 1910 годзе у гэтай газеце ён пачаў друкаваць кароткую гісторыю Беларусі. Першы нарыс па гісторыі Беларусі напісаны беларусам для беларусаў. І прычым якую гісторыю? Заборыстую, яркую, свежую. Вось што Ластоўскі умеў, дык это знаходзіць сэнсы і праяўляць іх. Аказалася, што Власт, так ён себе падпісваў, ведае беларускую гісторыю вельмі глыбака, у розных дробязях, нюансах і умее пра гэта распавядаць. Вось гэтая невялікая кніжка, кароткая гісторыя Беларусі, стала адной з важнейшых для развіцця беларускай нацыянальнай ідэі ў пачатку 20-го стагоддзя. Сімох, няўжо Ластоўскі ведаў гісторыю гэтак глыбака, як і ты? О, ён яшчэ глыбей ведаў, гэта ж узровень. Што праўда, сучасныя гісторыкі кажуць, што Власт крыху дадумваў некаторыя гістарычныя факты. Напрыклад, панапрыдумваў аля народных песень па гістарычных падзеях. Вось бачыце, бітва пад Воршай, неверагодная падзея, але там нечага не хапае, нейкага аганьку, шалу ці што. А так хацелася, каб пра яе знялі праграму ў вусах Скарыны. Можа, расчарушыць гэта ўсё нейкай песняй такой завадной. Калі пачалася Першая сусветная вайна, Ластоўскі адклаў пяро і чарніла і актыўна заняўся палітыкай. Наступныя 8 гадоў былі гіперактыўнымі ў ягоным жыцці. Ён удзельнічаў у шматлікіх міжнародных канферэнцыях, дзе прадстаўляў беларусаў, узначальваў кніжнае таварыства, кіраваў кніжнай крамай, а таксама курыраваў выданне школьных падручнікаў і нават удзельнічаў у іх напісанні. У 1918 годзе Ластоўскі разам з братамі Луцкевічамі прыехаў з Вільні ў Менск і прыняў удзел у паседжанні Рады БНР 25 сакавіка, на якім была абвешчана Беларусь. Малайчынка, неправільна. Беларусь была абвешчана раней. 25 сакавіка была абвешчана незалежнасць Беларусі. Это вельмі важнае удакладненне. У канцы таго ж года адзін з братоў, Іван Луцкевіч, стаў прэм'ер-міністрам БНР. А ў канцы наступнага 1919 года Вацлаў Ластоўскі узначаліў бунт супраць урада Луцкевіча, па выніку якога сам заняў пасаду прэм'ер-міністра БНР. Пан Ластоўскі? Так, Беларус. так. Вы цяпер прэм'ер-міністр БНР. Ну ок. Ой, то бок добра. Як пісаць у нашу ніву Луцкевічам і ганарары атрымліваць, то ён першы, а потым раз і бунт. Дакладна ён не рамантык. Узаемаадносіны Ластоўскага і братоў Луцкевічаў, галоўных арханёлаў беларускага адраджэння 20-го стагоддзя, гэта асобная вялікая тэма. Разлад паміж імі пачаўся яшчэ ў нашаніўскія часы. Ластоўскі пазней узгадваў, што нібыта нават у рэдакцыі газеты панавала нездаровая атмасфера. Нібыта браты Луцкевічы і Александр Уласаў сядзелі ў асобным пакоі, такія багацеі, а беднякі кшталту Ластоўскага і Купала сядзелі ў іншым. Вось жа дзверы паміж двумя гэтымі пакоямі ніколі не адкрываліся, і тэксты для рэдактуры падсоўваліся проста пад дзверы. Ці было такое, мы не ведаем. Ластоўскі любіў прыўкрасіць розныя падзеі, але напружанне напраўду існавала. Вечна беларусы сварацца. Ой, а можа яны былі сарамлівыя і далікатныя і проста не хацелі замінаць адно аднаму. Ой, не, гэта не пра гэтых. Гэтыя былі амбітныя і цвёрдыя. Там хутчэй у іншым прычынам. Браты Луцкевічы, пра якіх мы абавязкова зробім асобную перадачу, это вельмі важныя персанажы ў нашай гісторыі, былі старэйшымі, былі больш заможнымі і больш грунтоўнымі. Яны стаялі на пазіцыях беларускага сацыялізму і незалежнасці і планамерна выбудоўвалі стратэгію сваёй дзейнасці. Ластоўскі ж быў іх антыподам. Ён быў бедны, малады, але вельмі амбітны, яркі і ў той жа час моцна непаслядоўны. То ён польскі сацыяліст, то беларускі, то нацыяналіст, то ледзьве не манархіст. Карацей, усё разам гэта іх і раздзяляла. І па выніку прывяло да такога вялікага скандалу.
Пасля атрымання пасады прэм'ер-міністра Ластоўскі пераехаў у Коўн, у Літву, і зрабіў стаўку на падтрымку маладой літоўскай рэспублікі. Ягоны выбар Літвы шмат у чым быў абумоўлены сямейнымі абставінамі. Яшчэ ў 1902 годзе 19гадовы Вацлаў ажаніўся з жамойцкай шляхцянкай Марыяй Івановскай. А ў перыяд рэвалюцыі Марыя была ўжо вядомай літоўскай пісьменніцай. Вось Вацлаў туды і пераехаў. Каб займець падтрымку літоўскага ўраду для БНР, Ластоўскі зрабіў досыць шмат. Ён уваходзіў у літоўскую тарыбу, падтрымліваў антыпольскую літоўскую партызанку. Ён спрабаваў стварыць беларуска-літоўскае таварыства, а на адной міжнароднай канферэнцыі ад імя беларусаў нават абвесціў, што Вільня мусіць быць літоўскім горадам. Вільню? Літоўцам? От то яго пасля гэтага вушы гарэлі. Вушы? Свіныя? Гарэлі? І якія вушы? Там жа рыба была. Якая рыба? Ну, ты ж пра рыбу казаў. А, тарыба. Тарыба – гэта літоўскі прадстаўнічы орган, які абвесціў незалежнасць Літвы. Нібыта парламент першы. А вушы ў Ластоўскага сапраўды гарэлі. Ягоная заява спарадзіла такую бурную рэакцыю ў беларускіх колах, што Ластоўскі вымушаны быў падаць у адстаўку з пасады прэм'ер-міністра ў маі 1923 года. Ён адышоў ад палітыкі і зноўку вярнуўся да публіцыстычнай і літаратурнай дзейнасці. І шмат якія даследчыкі пагаджаюцца, што дарма зрабіў гэта так позна, бо палітыкам Ластоўскі быў такім сабе, неадназначным, а вось пісьменнікам і візіянерам выбітным. Пан Ластоўскі, Ага. палітык з вас не вельмі. На сябе паглядзіце. Слухайте, а давайте назад у літаратуру. А давайте. За невялікі час з 23 па 27 год Ластоўскі паспеў зрабіць процьму ўсяго. Ён выдаваў у Літве часопіс «Крывіч», напісаў некалькі вельмі важных падручнікаў і манаграфій, удзельнічаў у актыўным грамадскім жыцці. Пэўныя рэчы, якія Ластоўскі зрабіў цяпер, уплываюць на нас, сучасных беларусаў. Напрыклад, у 1924 годзе Власт выдаў падручны расійска-крыўскі беларускі слоўнік. Вось проста сам узяў і сабраў слоўнік беларускай мовы на 20 000 словаў. Ластоўскі выцягнуў са старажытнасці, а часам проста прыдумаў дзесяткі новых словаў, якія пазней пайшлі ў народ і цяпер актыўна ўжываюцца. Вось паглядзіце, якія, вы здзівіцеся. Нашчадак, носьбіт, памер, жыхар, дойлід, злавесны, спаборніцтва, святар, шапік. Гэта ўсё словы, прапанаваныя Ластоўскім, і мы зараз імі карыстаемся. У 1926 годзе Власт выдаў фундаментальны твор «Гісторыя беларускай крыўскай кнігі», дзе сабраў всю вядомую інфармацыю пра беларускае кнігавыдавецтва. Чімох, пачакай, а што за слова ты такое паўтараеш, крывое? Ці гісторыя была крывой? А, это вельмі цікавая тэма. Ластоўскі ў 1920-е гады стаў галоўным прапагандыстам ідэі перайменавання беларусаў у крывічоў, а Беларусь у крыўю. Ён лічыў, што дух беларусаў і яго аснова – гэта старадаўняе племя крывічоў, якое стварыла калісьці першую беларускую дзяржаву Полацкае княства. У нас пра гэта ёсць перадача. Таму і кніжкі так называў, а яшчэ выдаваў часопіс, які называўся «Крывіч». Дык Беларусь магла крывіяй называцца? І як бы нас тады называлі? Крывыя? Магла называцца крывіяй, так, але тады не крывыя, а крывічы. У 1923 годзе Ластоўскі напісаў і выдаў першую беларускую фантастычную аповесць «Лабірынты». Там апісваецца пра падземны ход, дзесьці ў Полацку, праз які можна патрапіць у падземны свет, дзе жывуць нібыта крывічы, якія захавалі сваю тысячагадовую цывілізацыю ў далечыні ад людзей. Гэта і быў вобраз таго, што аднойчы беларусаў можна перайменаваць у крывічоў. Наша мінуўшчына – гэта блуканніся па раздарожжах і муках, а цяпер ізноў пры крыніцах гаючае і жывучае вады, пры сваім народзе крывічанскім і разам з ім адбудавуемо вольную крывію. Пан Ластоўскі, вельмі цікава, але скажыце, калі ласка, што гэта ўсё значыць? Думайце,
Па выніку у прапаганду тэрміна крывіч Ластоўскі уклаўся вельмі добра. І, дарэчы, займеў тады досыць шмат прыхільнікаў у заходняй Беларусі. Але ідэя гэта не спрацавала. Магчыма таму, што зусім побач па суседству існавала рэальная, амаль што рэальная дзяржава пад назвай Беларусь. Это была Савецкая Рэспубліка. У 1926 годзе Ластоўскі з'ездзіў у Менск на канферэнцыю па рэформе беларускай мовы і быў уражаны размахам беларусізацыі ў краіне. Чарвякоў і іншыя савецкія дзеячы змаглі пераканаць Власта, і той у 27 годзе пераехаў жыць у БССР. Ён паддаўся на ўгаворы камісіі па вяртанні ці што? Ну, канкрэтна гэта была не камісія, але агулам нешта такое ў Савецкім Саюзе існавала. І гэта прыводзіла да трагедыі. Спачатку ўсё было цудоўна. Ластоўскага зрабілі акадэмікам новай акадэміі навук і даручылі вельмі важную справу – стварэнне беларускага дзяржаўнага музея. Пры ім пачала збірацца вялікая калекцыя прадметаў мастацтва. Адна з важнейшых знаходак Ластоўскага – крыж Еўфрасіні Полацкай, які пасля рэвалюцыі ледзьве не згубіўся ў Полацку, але быў прывезены Властам у Менск. Але ўся гэта кіпучая дзейнасць завершылася ў 1929 годзе. Но это з Ластоўскага НКВД пачало раскручваць цалкам сфабрыкаваную справу Саюза вызвалення Беларусі, па якой сотні людзей былі рэпрэсаваныя, а ўся палітыка беларусізацыі была разгромлена. Самого Ластоўскага спачатку саслалі ў Саратаў, а пасля ў 1937 годзе расстралялі. Дзесьці там, у далечыні ад радзімы. Ну так, а гэтая беларусізацыя небяспечная справа. І займацца ёй не надта хочацца пасля тваіх аповедаў. Ну, канешне, небяспечная. Ластоўскі напрыканцы жыцця быў цалкам зламаным чалавекам. Але паглядзіце, колькі ён паспеў зрабіць. Кнігі, даследаванні, часопісы, ідэі. Ён паспеў пабыць і палітыкам, і пісьменнікам, і візіянерам-прапагандыстам. Ён шмат чаго зрабіў. Напрыклад, лічыцца, што менавіта Ластоўскі актуалізаваў вобраз Каліноўскага ў беларускай культуры. Ён прыдумаў форму імя Касцюк, якая пазней стала Кастусём. Менавіта Власт адстойваў ідэю залатога стагоддзя беларускай культуры ў 16 стагоддзі. І агулам моцна паўплываў на вось это агульнае разуменне гістарычнай перыядызацыі Беларусі. Да і шмат чаго яшчэ можна доўга пералічваць. Амбітны глыбоцкі шляхціч усё жыццё працаваў на карысць Беларусі, і мы пра гэта зараз памятаем. Зрэшты, і працягвае працаваць пасля смерці. Бо менавіта ён адкрыў для нас таямнічы ўваход у падзямеллі крывічоў дзесьці пад Полацкай Сафіяй. Адзінае, што не ўсе яго могуць знайсці. А той, хто знойдзе гэты ўваход, абавязкова атрымае вельмі вялікую сілу. Вось пабачыце.